Дыялог старшыні Брэсцкага абласнога савета дэпутатаў з жыхарамі вобласці з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. Больш за ўсё пытанням на гэты раз было па добраўпарадкаванні тэрыторый, сацыяльным абяспечанні, архітэктуры і будаўніцтве. Першым на прамую тэлефонную лінію звярнуўся пенсіянер з вёскі Шамялы Івацевецкага раёна Іван Ляўчук. Ён папрасіў пасадзейнічаць з вырашэннем праблемы транзітнай дарогі праз гэты населены пункт. Нашу деревню перетворили в проезжий двор. Все большегрузы, весь транспорт с Олимпийки дороги на направление Гродно и обратно ходят через деревню. Деревня находится в низкой местности. Все трясется. Фундаменты в постройках полопали, колодец уходит, дымоходы разваливаются. Обращались в сельский совет, в райисполком. Не установлен тот знак, который обещали должностные лица. Повыясняем, если пообещали вам поставить тот знак, то он должен и стоять. Ну, должен стоять, а почему... Почему другой, мне сходу сложно вам сразу ответить, поэтому я буду разбираться. І вырашэнне праблемы жыхароў вёскі Шамялы Івацевецкага раёна старшыня абласнога савета дэпутатаў Юрый Наркевіч вырашыў не адкладваць на потым. Адразу патэлефанаваў адказным за стан спраў у гэтым раёне. А что мы не можем там в этой деревне Чемелы разобраться с этим движением? Вот Иван Николаевич, который мне звонил, он жалуется, проблему, и мы никак не можем там найти какое-то решение. Жыхар Барановича Вячеслав Салавёў паскардзіўся на тое, што ўжо 3 гады просіць улады правесці капітальны рамонт вуліцы Жасмінавай у гэтым раённым цэнтры. Але пакуль стан спраў не мяняецца. Я думаю, что вы видите, что делается по благоустройству города Баранович, и делается там немало, да? Но до вашей улицы, наверное, не дошли еще. Я не знаю, надо бы уточнить, насколько на планах ближайших, чуть немножко попозже. Но по Барановичам делается очень большая работа по благоустройству улиц. Очень большая. После посещения, особенно президента, когда был, и было дано поручение. И я думаю, что вы заметили это. Шматдзетная маці з Жабінкі паскардзілася на тое, што яна не ў тэрмін атрымлівае дапамогу на дзяцей. Я бы хотела перевести с организацией мужа, где он получает детское пособие, так как я сижу по уходу за ребенком-инвалидом, мы многодетная семья, на соцзащиту, там, где я получаю вот именно по уходу за ребенком-инвалидом, так как проблемы вечно с выплатой детского пособия. Мы поразбираемся, что там можно сделать, можно ли перевести или как-то ужесточим, чтобы выплачивали своевременно это пособие. Пособие должно... Хотя бы назначить один день, который мы знали конкретно, вот 20 число до 25-го, потому что платить детское питание в школах... Ну, понятно, понятно. Надо, чтобы до 25-го можно было оплачивать то, что пеня потом растет. Хорошо. Я вас услышал, мы поразбираемся по вашему вопросу, постараемся помочь. І гэтае пытанне было вырашана амаль што адномомантна. Адразу пасля размовы з жанчынай Юрый Наркевіч даў даручэнне разабрацца са станам спраў на месцы. Калі казаць аб актыўнасці жыхароў розных рэгіёнаў вобласці, то на гэты раз больш за ўсё тэлефонных званкоў было з Брэста. Усяго падчас прамой лініі Юрый Наркевіч даў адказы на 11 пытанняў. Многія з іх вырашыў амаль што адразу. Юрый Печур, Александр Севіцкі, тэлерадыёкампанія Брэст.